того момента, як зник Белсат у 2007 годзе, была мара Лукашэнкі і Пуціна, іхніх спецслужб, як Белсата не было. Таму Белсат спрабавалі закрыць у 2017 годзе, мы пратэставалі супраць гэтага. Гэтыя пратэсты таксама мелі вынік, Белсат дажыў да сённяшняга дня. Але ж сёння склалася крытычная сітуацыя, ідзе знішэнне Белсата. Это на карысць только Лукашэнкі, на карысць только Пуціна, што абсалютна жахліва, бо тая катастрофа, якая в Беларусі, наадварот, патрабуе, каб падтрымліваўся Белсат. Гэта вельмі рэдкі прыклад дакладнай палітыкі. Гэта вельмі добрыя інвестыцыі Польшы ў сваю будучыню, таму што менавіта Белсат адзін з рэдкіх паспяховых праектаў, і Польша можа ганарыцца тым, што Белсат быў створаны ў 2007 годзе і з'яўляецца адзінай альтэрнатыўнай лукашэнкаўскага рэжыму тэлевізіяй. Это вельмі шмат што каштуе. Таму вельмі добра, што сёння адбываецца пікет, і вельмі добра, што прыйшлі людзі. ГБшныя сілы дастаткова магутныя. Сёння, напрыклад, Facebook заблакаваў маю абвестку пра гэты пікет. І гэта таксама абсалютна невыпадкова, бо мэта гэтай лукашэнкаўска-пуцінскай банды, каб беларусы былі маўклівыя і каб беларусы не змагаліся за свае правы. Так не будзе. І вот сённяшняя якраз акцыя сведчання таго, што беларусы ведаюць, што і Польшы, і Беларусі вельмі патрэбны Белсат. Белсат нельга знішаць. А як вы лічыце, ці ёсць шанец ўсё ж такі захаваць? Справа ў тым, што мы сёння жывем в такі жахлівы час. Вы ведаеце, што закрыта і беларуская служба радыё-нет уже, ідзе скарачэнне іншых незалежных СМІ. Таму тут дакладна сказаць немагчыма, але ж чётка трэба фармуляваць сваю пазіцыю да кіраўнікоў Польшы, бо, яшчэ раз падкрэслю, гэта на карысць только Лукашэнкі і Пуціна. Это дзейнасць расійскай агентуры в Польшы. Спроба заліквідаваць Белсат.